Добре, уже люди чекають, так. Зараз я, чекай. Мне написано, что хутка. Не, ще не пайшло в мяне. Зараз я возьму так само. Павінна быць, таму што... Зараз спраўджу з iPad. О! Это ж я. Дорогие сябры, я бачу, што вы ўжо збіраецеся, цудоўна. Мы будзем пачынаць. Наш сакрэтны госць, спадар Вячаслаў Кміт. І хочу адразу папрасіць, каб вы напісалі ў каментарах, ці ёсць гук, альбо вы разумееце мяне, дзякуючы таму, што вы чытаеце з маіх вуснаў, альбо сапраўды вы чуеце мяне вушамі. Вось. І мы будзем рабіць музычны фестываль, таму нейкую частку зайграе на пачатку Вячаслаў, пасля, там, магчыма, мы з Андрэем, пасля Андрэй, пасля зноў Вячаслаў. Карацей, будзем у нязмушаным рытме рухацца з вами. Што гэта за нумар такі? Гэта для тых, хто ў Польшы, магчымасць цудоўная, унікальная. На гэты нумар кідануць грошы музыкам, гэта блік. Вось. А яшчэ там 10 Андрэй прымацаваў спасылку на бай кофе. Карацей, мы укамплектаваныя, бо месяц таму мы ладзілі стрым навагодні, і вы нам данацілі, хаця мы не рабілі ніякіх абвестак. Цяпер мы вырашылі зрабіць абвесткі і паглядзім, ці не перапыніцца гэта крыніца данатаў. Пішыце ў каментарах, ці ёсць гук, і пішыце, адкуль вы нас глядзіце. Добрый дзень, цудоўна бачна і чутна. Класна. З Вячаславам мы перасекліся хіба што з год таму. Я больш, чуеш, я думаю, што роўна 2, напэўна, гады мы з тобой знаёмыя. 2 гады таму на музычным выступе Вячаслаў граў, хіба што быў нейкі паэтычны, музычны выступ, вось, нейкі фэст быў, і акурат тады першыню паслухаў ягоныя цудоўныя песні. Пасля мы перасякаліся на канцэрце ў Бельску Падляскім на Бардаўскай восені, там Вячаслаў ужо граў цэлым кміт-ансамблем. Ну, а сёння у нас эксклюзіўная, унікальная магчымасць паслухаць спадара Вячаслава ў бардаўскай іпастасі. Так, добрый дзень, шановныя сябры. Тады я, з вашага дазволу, на 1-2 песні сыду, вось, і перадаю рэй Вячаславу. Так, дзякуй, спадар Андрусь. Калі ласка, спадар Вячаслав. На здароўе, на спажытак. Так, спадзяюся, што нас глядзіць ужо чалавекаў 1000, не менш. Вось, таму без лішніх словаў хачу для вас выканаць песенку. Спачатку адну, а там паглядзім. Чалавекі выходзяць з аўтамабілю, яны рушаць у мой бок. Я дайду да цябе лістом цераз 1000 гадоў. Адлюстраванне не стасуецца з існасцю, калі б 21 стагоддзя не было, яго трэба было вынайсці. Выбухі і стрэлы, так я і стаў пацярпелым. Пациенты пошли додому, шпиталь закрыли. 2 человеки выходят з автомобилю, яны рушать у мой бок. Яны рушать у мой бок. Яны рушать
душею мой бок, я иду до тебе весном через 1000 годов. Адлюстраванне стасуецца з існасцю, калі б 21 стагоддзя не было, яго трэба было б вынайсці. Ось такі нумар для пачатку, сябры. Напішыце, калі ласка, па балянсе гуку. Дзякуй. Дзякуй маім шаноўным калегам Андрусю і Андрусю. Вось гэтая песня называецца «Два чалавекі», которую я толькі што выканаў. Яна, адпаведна, пра 2 чалавек. І тады, давайте, это такая была песня, скажем. Адна з першых, што я напісаў у эміграцыі гады 3 таму. А гэта, напэўна, будзе апошняя на гэты момант, которую я напісаў, каб стварыць такую драматургію. Яна была як крыштальная ноч, а я быў падобны да дрэва. Зыкі і пошчыкі беглі недзе на ўзбоч без патрэбы. Дзіўныя думкі вярэдзілі розум, вісела на месцы зямная куля, а дзень не працінала морозам утульным. 3 дні існення у моїх кишенях, сонце завітало у покой без запрошення. 3 дні існення у моїх кишенях. Апраметная прорва ззяла сціжмай пярэстых вагнёў планет. Яна нешта ціха сказала мне, трапяткая шэрань навек, такая, што відаць здалёк, і ўсё на свеце няўмольна ебее. Лёгка, лёгка, лёгка. 3 дні існення у моїх кишенях, сонце завітало у покой без запрошення. 3 дні існення у моїх кишенях. Такі нумар 2. Шановні сябры, вы глядзіце канал Андрусь Такінданов. Перадача нататкі пра культуру. Вечары на канапе. Доўгія вечары. Я не ведаю, можа, Андрусь, ты долучайся. Давай пагамонім. Андрей, глянеш камеру? Пра наша, пра мужчынскае, пра музычнае. Добра. Тут напісаў Уладзь, hello, недзе бачыў гэтага хлопца. Уладзь, вітанкі. Дарэчы, я не так даўно глядзеў твою сустрэчу на... Чакай, з кім ты быў? З Палінай глядзеў сустрэчу і са Снегам. Цудоўна. І хацеў падзякаваць за смачныя відосы, якія ты робіш з твоёй новай песняй. Вельмі прыгожа эстэтычна яны глядзяцца, і цітры ідуць прыгожа.
каб у мне былі роўныя рукі, я б таксама прыгожа рабіў, а так магу толькі глядзець і зайздросціць. Пагаджуся з аратарам, Вадзь, привет. Пішуць нам вітанкі панкі, вітанкі ўсім. Так, добра, пісалі, што хіба крыху ціхавата, але там Андрэй паддаў гуку. Андрэй, ты паддаў гуку? Цудоўна. У нас будзе разыгранка. Я прыхапіў з сабой вось такую майку з альбому апошняга, там, дзе на сцяжыне, на чужыне цар сустрэў цябе вужынай. Вось майка з царом вужынам, і нам трэба будзе прыдумаць, за што і каму за што яе ўручыць. Вось будзем яшчэ думаць, і пасля зробім нейкі там конкурс, каб прэзент гэты некаму перадаць пасля нашага эфіру. Вячеслав, як твае справы? Мае цудоўныя справы. Я жыву, я працягваю змагацца ў гэтым свеце. А я працягваю жыць. Так, Нічога не свеціць, а я працягваю. Гэта літаральна я напісаў гэту песню. Добра, што ты ведаеш гэта. Вось, я рыхтуюся да некаторай дзейнасці, которая будзе у весну у музычнага калектыву. Я спадзяюся, это да музычнай дзейнасці ты рыхтуеш? Так, безумоўна, толькі для музычнай. Все астатняе мяне мала цікавіць на гэты момант. Плануецца у нас жа і альбом, пра который я ўжо шмат казаў, але так ніхто нічога і не пачуў дагэтуль. І процьма розных выступаў плануецца ў нас. Вось так. А ты як маешся, калега? Слухайце, дождж, я пад яго патрапіў, троху вымак, ну але мы паспелі перад пачаткам стрыма запарыць гарбаты ў тэрмас, таму праз нейкі час будзем пацягваць, папіваць і адпаведна паляпшаць сваё самаадчуванне. І вы запарыце сабе. А, так. Зачем ты сюда приехал? Нам гукарэжысёр, гітарыст, выканаўца, аўтар песняў, шаноўны знак стоп Андрэй Лухін падказвае, з якой нагоды мы тут сёння сабраліся. І што ж гэта за нагода? Што ж гэта за нагода? Мы адзначаем, што ўрэшце рэшт скончыўся дзень роднай мовы. Сёння ўжо 22 лютага, вось. І ўжо можна нармальна разгаварваць. Так, завтра дзень абаронцы айчыны. Я спадзяюся, усе падрыхтаваліся. Мы ўрэшце рэшт скончылі з гэтым днём роднай мовы і набліжаемся да дня абаронцаў. Ну, дарэчы, дзень роднай мовы гэта адзін з маіх першых успамінаў падлеткаў. Мне было, здаецца, гадоў 12-15 года. Дзень роднай мовы, ці то в Імагуру, ці то дзе адбываўся. Это ўпершыню я ў людзі выйшаў, ну так, ужо свядома. А ты ўжо выйшаў з песнямі? Не, просто паглядзець спачатку. Я был яшчэ на той момант не пэўны, што ёсць людзі, которые ў гэтым жыцці займаюцца такімі рэчамі, як напісанне кніг, складанне і выкананне песняў і так далей. І вось свядома ўпершыню я іх пабачыў і зразумеў, што трэба даганяць. Ага. Слухайце, напішыце, калі ласка, ў каментарах, мне цікава, якія вы слухаеце беларускія калектывы невідавочныя, ну то бок, ну я разумею, НРМ, там Макс Корж, але невідавочныя вось нейкія. Калі ёсць у вас такія густы, которые кажуць: ого, ну то бок, я слухаю гэта там з маім сябрам і больш ніхто гэта не разумее. Мне вельмі цікава вось такія збачэнствы музычныя. Вось. Ну, магчыма, такое, што супер не мейнстрімнае, для вас асабістае, цікава зверыць гадзіннікі. А які твой улюбёны такі гурт? З такіх, которые не існуюць, мне падабаецца Камелот. Нормально. Яны выдалі адзін альбом, Камелот у краіне талераў. Гэта пачатак 90-х гадоў, і яны тады зайгралі такую музыку ў стылі такого фэнтэзійнага сярэднявечча. Там 3 жалуды на цабэрак. Карацей, былі стылізаваны іх песні пад сярэднявечча, а такога яшчэ не было вось дагэтуль. А мне вось падабаецца гурт Крывакрыж. Ты такі памятаеш? Нешта з свядомасцю всплывае, але такое экстрэмальнае нешта. Это такая, да, крывіцкая неофолк-дивізія. У іх там быў альбом «Песні вайны», і мне ён вельмі падабаецца. Это вот музыка, которая мне больш за ўсё беларуская падабаецца. Ну, пасля, конечно, гурта Андрусь Капэла. Яшчэ з такіх былі там, ну,
напэўна, з таго часу дажыў тады нас это зніч, напэўна, вось, который, напэўна, можа быць яшчэ раней, чым крывакрышыны, так. Не, Зніч это ж прям пачатак 90-х. Вось, і яны, ну, існуюць, здаецца, у іх альбом выйшаў з ніча. І ў іх вельмі нейкая, ну, я бачыў візуалы, нейкія кліпы, ці то што ў іх там все добра. Ну, то бок, яны знайшлі сваю сцяжыну 30 гадоў таму і ёй не здраджваюць. Так, мне нешта напісалі, я спрабую адкрыць каментары, а мне не атрымліваецца зараз, я яшчэ патыцкую. Што ж яшчэ трэба такое прыгадаць неканвенцыйнае. Ага, вось, напісалі. Напісалі, значыць, вашыя перавагі Вурай, пасля Стары Ольса, Прагнавід, а я не веду. Прагнавід, круцейшая група была. Это таксама крывіцкі, толькі это чорны метал. Ага. Там Dungeon Synth і все такое. Блин, хто гэта напісаў? Я яму бы параіў табе аддаць саколку, таму што у чалавека выкшталцоны музычны густ. Прагнавід круто. Ага. Яшчэ узгадалі Байсік рэпер, ведаеш яго? Не, вот з рэпчыкам у меня праблемы відавочна ёсць. О, а ты ведаеш лайтовага рэпера? Лайтовага я ведаю. Лёша, привет, калі ты наш глядзіш. Мы вучылись разам в універсітэце. А хто напісаў «О, песня пра Лёху»? Ты ведаеш вось? Напэўна, ты праспяваў песню і напісалі «О, песня пра Лёху». Ведаеш? Пра што вядзецца? Я не ведаю пра Алесь Снегу, пра якога Лёху, калі ласка. О, так это Олесь Снег піша. Я вот лацінскімі літарамі падапісваюць сабе, неяк па-нармальнаму А напісаць. памятаеш беларускую лацінку? Так што яе памятаць? Таксама правда. Тебе поправляют, что это Dark Ambient, а не металл. Ну, там же, ну, это же все одного континуума. Мне просто так больше падабаецца выкарыстоўваць гэты тэрмін. О, Олесь Снег узгадаў гурт «Хурма». Боже мой! Гэта Найдзёнаў, вось, цудоўны шоумен, такі прыгожы ён. Просто, вы бачылі ягоныя, карацей, хто ведае праект «Сам Шазам», там, дзе аркестра, яны граюць жыўцом нейкія мелодыі, ты іх адгадваеш, і гэта шоу феерычнае заўсёды, там вакалісты цудоўна спяваюць, інструменталісты там граюць слэпам, вось, і гэтым усім верхаводзіць Найдзёнаў Мікіта, і ён вельмі прыгожы, такі высокі, і яго прыгожая фотасесія недавно з'явілася. І вось раней яго быў гурт «Хурма». Я памятаю гурт «Хурма». Мне здаецца, я нават на сейшыне нейкім быў. Так, нас еще далее працягваецца. Можешь почитать? Так, так конечно, давайте почитаем. Ре 1, 2, 3 плюс, я не ведаю. Нойзов Ковчег, круто. Нойзов Ковчег, ты ведаешь? Я не ведаю эту гурт. Гэта, там по назве все зразумела. Гэта Нойз круты. Я не так шмат слухаў, таму магу быць неабазнаны, але гаспадар Джон Дулько, дзякуй за Зорька, я таксама не ведаю, што гэта такое. Ну, і зноў чалавек нас усіх абышоў. Я просто нагадаю, хто зараз нас далучыўся, што мы папрасілі вас у каментарах падзяліцца нейкімі невідавочнымі беларускімі музычнымі перавагамі. То бок не Макс Корж, не НРМ, а вось нешта такое, што ну, не кожны ведае, магчыма, але вам гэта даспадобы. І дзякуй, вы так актыўна узбагачаеце нас і тых, хто таксама чытае каментары, таму што музыка мейнстрімная, она табе па-любасу трапіцца там у рэкамендацыях, а ёсць музыку, якую трэба пашукаць, і гэта такія скарбы, які ты, вау, я знайшоў эту касету, і гэта заўсёды круто. Маск Нуар яшчэ нам прапануюць да абмеркавання. Ты ведаеш Маск Нуар? Фріда самотнага на саксафоне іграе цёмны джаз. Не, не чуў. Там яшчэ ў розных ітэрацыях гэта існуе, таму там немагчыма нават апісаць. Ну, але заўсёды так неўлоўна і вельмі крута. Нам яшчэ прапануюць гурт Акуты да абмеркавання. Ты як ты ставішся да такога? Акуты гэта ўсё ж такі праект папулярны, суперпапулярны, супермейнстрімны. Ну, калісьці так было. Ну, просто зараз яны не іграюць, але это не адмяняе таго, што яны да, былі папулярнымі. Я памятаю даўнейшыя часы, до меня ВКонтакте пишет девчинка некая, пишет: «Здравствуйте, вы музыкант?» Я говорю: «Ну так, да, ну вот вы музыкант». Я думаю, круто, ну видишь, это сетка такая была, колись Контакт, называлась ВКонтакте, такая синяя там ВК.
ёй карысталіся, сацыяльная сетка такая была. Я такое не ведаю. Ну вось, была, існавала такая, и она пишет, да, вот вы музыкант, я думаю, о, круто, мне пишет девчата, значит, если вы музыкант, то значит вы, наверняка знакомы с группой Акуты. Я такие думаю, ну да, я знаю с группой Акуты. Вось. І сапраўды, гурт Акуты, яны, ну, па-першае, такія холодныя, недасяжныя, прыгожыя, і адпаведна іх музыка. Таму раю вам знайсці кліп іх там, дзе яны яшчэ граюць хіба што першым сваім складам. Вось бегчы песня, паслухаць, паглядзець там, дзе Лобач, Арцём зрабіў ім такі эстэцкі прыгожы кліп у стылі, не ведаю, сапраўднага дэтэктыва, калі яшчэ не было гэтага кіно. Мне здаецца, ну, па-першае, кіно ўжо на той момант было, таму што это 2014 год. Сапраўдны дэтэктыў. А па-другое, мне здаецца, вот першыя два альбома ў гэтага гурта былі найбольш удалыя. Это там «Девочки и космос»? Так, і другі, я не помню, там трохкутнік на вокладцы быў. Клёва, мне вельмі падабалася, таму што у них было такое прям лоу-файнае, фірмовае гучанне, як на захадзе, крутое. Вось, а потым, я не ведаю, я неяк далей уже не ўспрыняў. Ну, калі ўжо пайшлі ў такую электроніку, ну, там з'явіліся клавішы. Оно больш такое стало, як это сказаць, ну, больш... Я не ведаю нават, ну больш такое эстраднае, я не ведаю. Але сапраўды гурт Пласіба. Акуты гэта, ну, цудоўны такі пэрліна беларускага року, халоднага, наўмысна не сацыяльнага, не пратэснага, а такога, ну, который занураны у сябе. Вось. Это было круто. Ну, а гурт Глюкі? Ну гэта што было перад ім, а перад ім, так. Ну, я больш люблю такі тое, што вот апошняе. Я страшна люблю Глюкі, і не так даўно з'явіўся на стрімінгах першы альбом гурта Глюкі. Яго можна паслухаць нават. Таму я раю, сябры. Нам пішуць Сонцаў. Так, я ведаю, ну, я чуў гэтага выканаўцу ў інстаграме, ён спявае песні там на вершы Богдановича, яго вельмі прыгожы голас пад гітару спявае. Сіўцоў. Так это ж наш з раёна. Чакай, яго зовут Сіўцоў, так? Ілля Сіўцоў, так. Слухайце, у мяне такое, карацей, сябры, я прызнаюся, я калі бачу літары, на мяне скачуць у нейкія неверагодныя словы, і я ўсё жыццё слухаў Сонцава. Ну это Сіўцоў. Ён реально сонечны чалавек, у яго сонечная энергія. У каго таксама такое бывае, не ведаю, ну, у каго такое бывае, вы мяне можете зразумець. Мне ўсе вершы там на беларускай літаратуры, на ўсёй вучобе, я нейкія свае словы там, свае словы ставіў, таму што, ну, я бачу, яны мне па-іншаму складаюцца. І вось, я так слухаю, думаю, ой, які класны выканаўца, я на яго падпісаны, сачу там, і называў яго проста, ну, ён Сіўцоў, напісаны Сіўцоў, а для мяне Сонцаў. Это, канешне... Але ён легенда. Ты, у яго ёсць YouTube канал, я раю тебе падпісацца пра беларускую мову. На пачатку было слово называецца. Так, нам падкінулі таксама гурт «Люты сакавік». А гэта напісаў хтосьці Эрік Арлоў Шымку з 1992? Не, гэта не са стваральнікаў, адзін са стваральнікаў. «Люты сакавік» — гэта электронная музыка, сучасная, яна была... Я яе слухаў нон-стоп 20-й год просто. Там яны такія рабілі сучасную музыку з песнямі, там, дзе трасса, халера, трасца. Ну, такія рыфмы там цудоўныя. Адразу відаць почерк масцітага літаратара Уладзі Лянкевіча. Вось. Сябры, мы заразмаўляліся, я думаю, што зараз можна нам троху паграць. Так. Я запытаюся, Андрей, ты хочаш зараз сольна паграць ці са мной? Як табе? Можна я з табой? Давай. Вітаем шановного спадара Андрея Лугіна. Можем з тобой давай щось зараз? Ну, глядзі. О, «Синие горы» прапануюць. Это группа. «Синие горы»? Так. Я вот спыніўся на снах «Синей собаки». Сябры, наша наогул такая вялікая мара рабіць штомесяц такія сустрэчы. Мы вельмі ўдзячныя Вячаславу, ён еще будзе з намі граць, будзе размаўляць, што ён далучыўся да нас, таму што, ну, удвух я кажу, што можна адзін аднаго пазабіваць. А так, калі мы троху разбаўляем, вот ёсць новыя таленавітыя музыкі, то гэта заўсёды весялей і нам, і спадзяюся, вам таксама. Прывітанне, сябры. Да, гэта Андрей Лугін, знак стоп. Пачнём штосьці сыграючы з Андрусём. Потым я таксама выканаю нешта са свайго.
Андруся, з чого почнемо? Сябры, у нас такая з'явілася ідэя, што мінулы раз мы, здаецца, для вас гралі, там нейкія прэзентацыі рабілі, а цяперака захацелася трохі, можа быть, такой мінорнасці і узгадаць альбом «Мір і супакой» і з яго пачаць. А давай його, може, цалком сыграем. Бо просто, може, пазней троху, ці што? Што? Його цалком сыграем залпом пазней. Прабач, яшчэ раз. Што мы зараз... То бок, зараз ты выступіш, а пасля мы... А я думаю, што може у нас запланавана яшчэ чогось іншага. Давай тады я сыграю, потом Добра. альбом «Мір і супакой», каб не разрываць його. Добра. Сябры, такім чынам, мы для вас зайграем вялікі кавалак альбому «Мір і супакой», але перад гэтым для вас выступіць Андрэй Лугін, «Знак стоп», а мы пойдзем з Вячаславам піць гарбатку. І будзем маніторыць сацыяльныя сеткі і адказваць за вашы пытанні. І яшчэ, я бачу, што ўжо нешта прыляцела, таму шчыры дзякуй за данаты, гэта Блік, вось, дзякуй за кофе, Баймі кофе, дзякуй за Блік. Мы музыкі, таму мы любім грошы. Вось. Андрэй Лугін. Пакуль я яшчэ не нагаварыў лішняга, пайду займу рот сабе чым іншым. Музыкі былі грошы. Андрэй Лугін, так? Подай-ка нас, каб планшет я там додам эффектик просто. Давай. Вось. Сябры, яшчэ раз вітаю. Я сыграю, напэўна, зараз 2 песні для пачатку. І першая будзе, на мой погляд, вельмі актуальна на цяперашні час. Яшчэ не зусім светла, скажем, на вуліцы, яшчэ цёмныя дні і вельмі шмат машын ездзіць з фарамі. Ну, вось, пра фары. Кірунку, дзе сонца нам кажа, што ідзе спаць. Ноч паглынае і не дасць прытулку, таму будзем сэрцам дарогу шукаць. Маўчанне прыносіць смутак і не пакідае сілаў. Маўчанне прыносіць смутак, але пакідае сілы. Насустрач праехала пару машын, як заўсёды той, хто кіруе, не маўчыць, таму і тут не выпускаюць магчымасць сваё слова падключыць. О! Але мы маем свой план, і на святло чужых фараў арыентавацца не будзем. Сёння нас вядзе наша мара. Павер, ты можаш, і я смагу. Бог крочыць побач, накіруе па бязмежжы маю і тваю дарогу. Дорогу, дорогу, дорогу. Навокал стало темно, не разгледзець месца. Фары тусклым колерам ім перад носам светяць. Школы моих помылок новых, я не хаваюся ў тень под древом кволы. Не позбавляй мяне школы моих помылок новых, я не хаваюся ў тень под древом кволы. Не позбавляй мяне школы моих помылок новых, я не хаваюся ў тень. Сказаць, што заўгодна, а сэрца адчувае так, як ёсць. Паказваць свае веды сційкага і цёплага крэсла, гэта модна. Я падкрэслю такі спосаб. Не наша моц. Павер, ты можаш, і я смагу. Бог крочыць побач, накіруе па бязмежжы маю і тваю дарогу. Дорогу, дорогу, дорогу.
Ты закрычаў імя ці гэта такое? Вось. І яшчэ адну песню, такую больш лірычна-романтычную, такую сыграў бы. Цяпер агмень. Трохи пастроім. Запалю свой агмень і ў дарогу хутчэй, хай ягоны прамень дакранецца вачэй. Запалю свой агмень і ў дарогу хутчэй, хай ягоны прамень дакранецца вачэй. Я маю камень, хочу ими согреться, ды мне тело потребует тепла, а сердце хочу на каменях приготовать гарбату. Але колькі іскраў патрэбна сабраць, за якую плату? Маю толькі час. Запалю свой агмень і ў дарогу хутчэй, хай ягоны прамень дакранецца вачэй. Запалю свой агмень і ў дарогу хутчэй, хай ягоны прамень дакранецца вачэй. У чым правесці падораныя Богам хвіліны, каб не прамінаў пад крокамі час бы галіны. О, выпрабаванне дасць адказ праз гады. Цяпер утвараюцца сухія каменю насычаныя плады. О, ці застаюцца яны? Запалю свой агмень і ў дарогу хутчэй, хай ягоны прамень дакранецца вачэй. Запалю свой агмень і ў дарогу хутчэй, хай ягоны прамень дакранецца вачэй. Ну, гэта пакуль што ўсё. Пагналі, можа быць, зараз прэзентуем мір і супакой. Прэзентуем, кажу ж, мы ўжо прэзентавалі. Сябры, вітанкі. Вячеслав, можешь так трахец взять вот эту камеру и... А то меня обрезало, разумеешь? Теперь уже занадто. О, теперь во. Теперь добре. Нам таксама нагадалі пра гурт без назвы. Ось спадарня Тацяна Жарнасек. Ну так, гэта папулярны гурт, але, ну, да, згодны не Макс Корж. Так. І пытаюцца, ці ёсць у Вячеслава, які з намі грае сёння, хто вось далучыўся, скажу, што гэта не Вячеслав, я таксама не Вячеслав. Вячеслав там зараз перад камерай, ён яшчэ будзе сёння спяваць. Ці ёсць у Вячеслава сацыяльныя сеткі? Ты ёсць, Вячеслав, у сацыяльных сетках? У меня есть социальные сетки. То бок ты прагнуўся пад сістэму, і ў цябе ёсць сацыяльныя сеткі. У меня есть социальные сетки, я прогнулся под систему. Сябры, я атрымаў інфармацыю ад Вячеслава, што ён прагнуўся пад сістэму, у яго ёсць сацыяльныя сеткі, і ён прыйдзе ў свой час з песняй і скажа, як можна на яго падпісацца. Таксама заахвочваю запрашаць Вячеслава з гуртом і без гурта на розныя канцэрты, імпрэзы. Вось. Як часова ён у Варшаве базуецца, але можа даехаць да вас па ўсёй Еўропе. Ты можаш даехаць па ўсёй Еўропе? Я могу нават далей, у меня это самое, нават корейская виза была. Вось. А мы для вас зараз пайграем тады альбом «Мір і супакой», пэўны час. Хороший альбом. Ну, специфический альбом «Мир и супокой» на... Я 2 раза прослушал. Ну, это... Так это вот ты был, оказывается. Думаю, кто это его прослухал? Я 2 чалавекі. Да. Так.
Да рэчы, можете таксама пісаць у чаце, як адзначалі учора і можа сёння дзень роднай мовы, ці пісалі гэтыя дыктоўкі, ці удзельнічалі дзесьці ў мерапрыемствах, ці пісалі вершы. Якая у вас родная мова, можете написаць? І таксама я просто нагадаю, што мы ў канцы нашага стрыма вось гэтую цішотку з альбому «Цар Вужыны» прэзентуем некаму. Вось. Толькі мы яшчэ не прыдумалі конкурс, але, можа быць... Можа, у вас ёсць ідэя, які гэта можа быць конкурс? За што вам нам яе даць? Ну, в сэнсе, калі яна вам патрэбна, то вы можете напісаць, так, прыдумаць конкурс і выйграць яго. Плача тутэйшае неба, там не ляціць самалёт, топіць нямігу залева, стабільна адзін раз на год. Менскае наскае неба не абвалілася бок, хтосьці упарты і смелы моўчкі трымае яго. Песня «Мяжа». «Мир супакой» — гэта альбом, который ён мае прысвячэнне канкрэтным людзям, канкрэтным асобам. Вось ён вельмі, то бок, ілюстратыўны. І вось сустрэў знаёмую, якая распавяла, якім чынам яна уцякала з Беларусі, яна пераплывала раку халодную і кожны рознымі шляхамі рабіў сваю вандроўку, сваё падарожжа экстрэмальнае. І гэта не дзіва, але мяне найбольш уразіла тое, што мы пра гэта размаўлялі, і гэта ўсё было надзвычай будзённа. То бок, нічога страшнага, там нехта пераплыў горш, бо кепска плаваў, бо халодна было, згубіў пашпарт, а я вось добра плавала, лепш пераплыла. І вось гэта такая наша цяперашняя нармальнасць, будзённасць найбольш мяне ўразіла і натхніла на песню «Мяжа». Было шансаў мала, пашанцавала, цудам мінула, злая навала, не закранула, толькі пакінула шнары на скуры, кажа, што іншым горай было, а ты перайшла плыню ў брод, мінулае засталося ў мінулым, а сёння удача табе падміргнула. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, жыццё падзяліла ракою мяжа, не патанула, ты не патанула, сёння удача табе падміргнула. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, жыццё падзяліла ракою мяжа, мінулае засталося ў мінулым, а сёння удача табе падміргнула.
Колькі забрала злая доля гадоў тваіх сівых валасоў, глыбокіх слядоў, ты не лічыла, бо іншых лічыла больш вартымі дабрачыннага чыну. Пашанцавала, ранак спаткала і, можа быць, будзе смачная кава, будзе расстанне раней ці пазней, а сёння прынамсі ты выйграла дзень. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Жыццё падзяліла ракою мяжа, не патанула, ты не патанула, а сёння удача табе падміргнула. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Жыццё падзяліла ракою мяжа, мінулае засталося ў мінулым, а сёння удача табе падміргнула. Сябры, будзе у нас сёння лірычны вечар, спакойны, без нейкіх эмацыйных, без бадзёрых эмацыйных усплёскаў, будуць толькі мінорныя эмацыйныя спады. Што у нас, дарэчы, што у нас з чатам трэба глянуць, пасачыць. І нам трэба ўсё ж такі прыдумаць нейкія нашыя стандарты вось гэтага конкурсу на адносна майкі. Не, это меркантильно. Там мне подсказывают в ухо самые великие донаты, и тады майка того человека. Не-не-не, это... Самый маленький донат. Майка вышэй за всялякія грошы. Але снег трапна заўважыў. Пінжаковая вечарынка. Так, у нас шэра-пінжаковая вечарынка. Шэры фон, шэры пінжак, 1 на 2 пабіты моллю. Разумеете, что это один пиджак, просто я разрезал с тылу, вот мне там ззаду нічога няма, там просто голая спина. У Андрея так само, вось. И так раз. Ну ж ти палиш контору, ну, Андрусь, ну. А виглядає добре? Ну, але виглядає добре, так. Чекай, що ж ти тут робиш? Что, шэры камень сыграем, не? Так, конечно. Солнце промень, на шэры камень, грэе надзеяй на новый дзень, дзе упадзе, уздымецца дзе, шэры камень для цябе. Каб ветер гайдаў, як і кольвек калося, каб у пару распачалася восень, пільнуе ад згубы нябачныя восі. Валун пры дарозе, каб нам не застацца навек у аблозе, не скончыцца на холоднай падлозе, без знаку не знікнуць у астрозе знямозе. Моўчкі трывае валун пры дарозе. Сонца прамень на шэры камень, грэе надзеяй на новый дзень, дзе упадзе, уздымецца дзень.
шэры камень для цябе. Шэры камень болі болю не чуе, атрута кляцьба, трапная куля над ім не пануе, ужо не пануе. Толькі што плача па сыну матуля, нікога не бросіць аб дапамозе, пільнуе ад згубы нябачныя восі. Толькі што жонка дарэмна галосіць, не сунецца з месца валун пры дарозе. Сонца прамень на шэры камень грэе надзеяй на новы дзень, дзе упадзе, уздымецца дзе шэры камень для цябе. Нельга яму быць жывым не каменным, бо перакуліцца свет вокам гненна. Нельга яму мець сэрца і скуру, таму што імкне насустрач віхура, а за яго целам цвярдым хаваемся размаітыя мы. Гаротныя, годныя, неверагодныя, хаваемся мы ад бяды. Хаваемся усялякія мы, цвярозыя і ніякія, шляхетныя ці то шармяжныя, адважныя ці то прадажныя, за целам каменным на рубяжы. Дай Божа жывым да світання дажыць, нямножку дарозе спачылых шыхты, хаваемся мы да пары. Сонца прамень на шэры камень грэе надзеяй на новы дзень, дзе упадзе, уздымецца дзе шэры камень для цябе. Сябры, мы па-хуткаму бяжым па гэтым альбоме, пасля за вамі пагаворым. Вось, проста будзем пакуль што ў гэтых песнях, яшчэ нам засталося не шмат. Можа быць, зробім нават разаб'ем іх, не? Паглядзім па настроі. Шэры камень так нечакана проста, ну, знаёмы аказаўся героем, які загінуў. Ну, такія часы халерныя, што ў нас знаёмыя з'яўляюцца героямі, яшчэ гінуць. І гэта было для мяне так прыгаломшыла проста, што я нават не ведаў, што ён у гэтай сваёй гераічнай дарозе знаходзіцца. А вось так аказалася. Толькі даведаўся, калі ўжо чалавек загінуў. Бывае такое. Зайграем песню. Дарэчы, ёсць кліп у Андруся на канале на песню «Шэры камень». І вельмі, на мой погляд, на мой густ таксама вельмі класны. Так, кліп здымаў Яўген, цудоўны баяніст, музыка, з якім мы граем, супрацоўнічаем, але ён і добры аператар, які ўзяў і зняў кліп. А яшчэ на канале ёсць кліп на песню «Цар Вужыны», які здымаў ужо цудоўны аператар Андрэй. Таксама яго шчыра раю. Вось, задаваленнем буду дзяліцца ў каментарах спасылкамі на цудоўных мастакоў, аператараў, музыкаў. Таксама вось да нас неўзабаве вернецца Вячаслав, які падзеліцца сваімі соцсеткамі, і яго можна запрашаць на канцэрт, і ён будзе... Это я так кажу, так, конечно, смело. Может быть, и нельга запрашаць, я не ведаю. Может быть, он прыйдзе скажа, што нельга, але я со свайго боку кажу, што можна запрашаць, запрашайце. Заиграем песню «Зорка Венера». Уже сам потом будешь. За то, что ему концерты тут напланаваў. Что зробіш? Конференсье. Сябры, як ваше жыццё? Давайте так, мы майку презентуем таму, хто можа, не ведаю, а вы, як у вас з творчасцю? Вы самі пішаце што-небудзь? Калі вы складаеце хоку, ці нейкія чатырохрадкоўі, то ці, можа быць, кароткі эсэ, там, 3-4 словы філасофскія. Гэта будзе круто. Давайте вось зробім творчы конкурс, і мы пачытаем нешта ў каментарах, што вы дашлеце, і хто выйграе, хто выйграе творчы конкурс, вось у каментарах просто літаральна чатырохрадкоўя, рыфмаванае ці не, то мы з тым перастрэнемся ці то у Польшы, ці то у Еўропе, ці то паспрабуем неяк перадаць майку ў Беларусь. Это ўжо тэхнічныя пытанні. А зараз песня «Зорка Венера» таксама прысвячэнне канкрэтнай асобе. Вось
моцнай, радаснай, жыццесцвярджальнай дзяўчыне, якая глядзіць часцяком нашыя стрымы з Беларусі. Што? І вось, што прыемна супрацоўнічаць з рознымі музыкамі, можна пачуць, як Андрэй спявае вось гэтую песню. Для мяне гэта, куды лепш, чым Ну да ладно, всё, не заканчивай. чым каб ён не спяваў гэтую песню. Включаем. Фонограмму включаем, поехали. Каб зберагчы координаты важные, штабные пункты, мапы и фураж. Сняли фуражки и сошли с локаторов, наладили цивильный антураж. Сховали месца ў нашай дыслокацыі, замаскаваліся надзейна аж. Не разабраць у гэткай адаптацыі, дзе акупант, дзе абаронца наш. І вось па ўсіх законах мэтазгоднасці рыштунка укрыць і зберагчы. Высокія вайсковыя чыноўнікі ліквідавалі ад гармат ключы. А ты, аматарка, не ведаеш тэорыі, стратэгіі, не ведаеш аснов. Была учора ў мінскай філармоніі, у сераду чакае Магілёў. Аддаеш ні кроку тэрыторыі, не саступаеш родных гарадоў. Читала книгу в тягнику до городни и подмигнула Менчуку метро. Каскад не збрыў, наладила огледзены, усцяж пільнуеш вуліцы дамы. У пераскоп уважліва глядзелі мы за ходам дзеянняў тваёй вайны. Ад Берасця да Вітэбску маланкаю ты мільганеш і дыхаць там лягчэй. Надзея нашая глядзіцца зранку, блакітны гард усмешлівых вачэй. Зорка Венера, надзея і вера. Зорка Венера для ўсіх нас гарэла. Зорка Венера, надзея і вера. Зорка Венера гарэла, згарэла. Зорка Венера, надзея і вера. Зорка Венера для ўсіх нас гарэла. Зорка Венера, надзея і вера. Зорка Венера гарэла, згарэла. Я прапаную зрабіць нейкую нам паузу, каб все ж таки нас Можем быў покоммуниковать фест. трохи з людьми, калі там былі якісь Так. І я пісаніна. таксама запрашаю, давай покомунікуем і запрашаю падрыхтавацца Вячеслава, так? Пайграеш, Вячеслав, зараз? Конечно. Цудоўна. Не гош. Вячеслав сказаў, што ён паграе, так і быць. Праз губы так, можа быць там. А вось нас до Трампа адпраўляць. Вы до Трампа сабраліся, прынамсі касцюмы ёсць. Касцюмы ёсць, карты ёсць, касцюмы ёсць, усмешка на 20 баксаў ёсць. То бок, можам і да Трампа.
Вось шэры камень у тэму гэтага да шэрага каменя. Так. Так, ну не толькі да касцюму. Да, дзякуй. Пра надзею і веру. Гэта зараз, так, што мы ўжо ігралі. Так, ну вось каментар прыляцеў, напэўна, тады, калі мы... Але яшчэ, напэўна, не спявалі пра надзею і веру, а якраз, да, была вядома, якая песня, клас. Я нарадзіўся беларусам сярод лясоў, чакайце, гэта можа быць... Гэта творчы конкурс, так, я казаў, што у нас творчы конкурс, хто хоча даслаць нейкі верш, не кароткі, там, рыфмаваны ці не, то тады мы будзем разыгрываць гэтую майку з царом Вужыным, вось, з папярэдняга з апошняга альбому «Цар Вужыны». Я скажу папярэдняга, таму што новы альбом ужо на падыходзе. Вось, і таму гэтую майку будзем перадаваць нейкім чынам. Андрей, там ёсць там нейкі ты самы верш, то прачытай яго, калі там ён ёсць. Вось, тут ёсць 3 варыянты ад аднаго аккаунта. Відавочны пераможца. Карацей, чакай, нешта тут у мяне. Вось. Я нарадзіўся беларусам сярод лясоў, балот, палёў, і месцам тым я ганарыўся памежжа дум, культур і моў. Можа, ганаруся памежжа дум, культур і моў. Напісана ганарыўся, ну... Ну, у нас такая рэд-калегія наша. Трэба давай ще раз прачытай. Я нарадзіўся беларусам. Зараз, прабачце, я ўключу Некляева. Я нарадзіўся беларусам сярод лясоў, балот, палёў, і месцам тым я ганаруся памежа дум, культур і моў. А давай мы паэксперыментуем. Давай наступны верш. Не, так давай жа цяпер дэкламаваць верш. Я прачытаю, як я, а ты прачытаеш, як хтосьці. Добра. Што ж табе сабой быць? На поўдні добрая краіна, блакіт у вачах, валоссе ў злаце. На поўнач там моя радзіма ўжо ледзь існуе, цяжка ў стаці. Ужо ледзь існуе, цяжка ў стаці, напэўна, так будзе. На поўдні добрая краіна, блакіт у вачах, валоссе ў злаці. На поўнач там моя радзіма ўжо ледзь існуе, цяжка ў стаці. Это ось трошки такого больш жаноцкага дадаў чытання. Андрей, калі ласка, давай наступны верш. Ты чытай, але старайся, прынамсі, у нас конкурс ёсць такі. Чакай. Гаворка ў вёсцы не трасянка, палескі суржык там пануе. Таму ў суседзяў з немаўлянку, як рыбы мы сябе адчуем. Слухайце, ну, у нас вось ужо яўны пераможца, і, ну, пакуль што, ось, у лідарах, ну, вы даслалі тры вершы. Фергі Тайм, вось, як я бачу, вы сябе называеце такім чынам. Але можа у вас ёсць псеўданім, то, канешне ж, можаце парэкламаваць сябе, да. Фергі Тайм, так, Фергі Тайм. Вось, бачите, тут падпісана Фергі Тайм. І шаноўны ці шаноўная Фергі Тайм, ну, пакуль што вось мы вас ставім у плюсік, пасля ў канцы трансляцыі мы падвядзем вынікі, але пакуль што у нас ёсць пераможца. Але будзем мы далей, можа быць, нехта будзе у вас канкурэнт. Вось, ужо падыходзяць канкурэнты. Тацяна Жарнасек. Тры музыкі у этэры святкавалі дзень без мовы. Толькі трэба па піяры дасылаць ім прапановы. Я думаю, што гэта таксама моцны... У нас будзе пасля галасаванка. Вячеслав, ты запамінаеш? Вось, верш пра 3 музыкаў, папярэднія вось вершы. Будзем пасля галасаваць. Так. Але снег, вы ж можете свой верш напісаць. Чаму вы дасылаеце мой верш?
Табе падорыць верш, ды не падорыць сэрца, хто побач за сталом, яму ўсё адно, знямелая душа ніяк не схамянецца, не адагрэеш ты яго сваім цяплом. Так, гэта... Шановны спадар Алесь Снег, вы ж цудоўны паэт, вы дасылаеце нам у конкурс свой верш. А гэты верш, так, гэта верш Андрусята Кінданаха, гэта... Ну, гэта верш... Это песня Рэха «Дурніца». Табе падорыць верш. Вось, сябры, пішыце, дасылайце, у нас ужо ёсць 2 прэтэндэнты, пасля мы ў канцы эфіра да вас звернемся, калі вы зараз пойдзеце піць гарбату, там ці ўжо стаміліся слухаць нас, мы ўсё адно ў канцы трансляцыі мы абвясцім пераможцу, і пераможца можа будзе пасля канец трансляцыі адматаць і напісаць да нас у каментары, і мы будзем ужо думаць, як яму перадаць гэтую майку. Вячаслав, запрашаем, калі ласка. Андрей, хочаш выказацца яшчэ... Ну, наконт чаго-небудзь, наконт палітычнай сітуацыі ў свеце. Давай, уже Трампа узгадывали сегодня, достатково. Окей. Запрашаем Вячаслава і... Ой, пробачка у нас как. Алесь кажа, што не казалі пра аўтарства. Ну, я зразумеў. Алесь, і все астатнія, хто яшчэ не чуў, то у нас творчы конкурс на майку, дасылайце вашыя творы, вашыя ўласныя. Не з чату GPT, не іншых паэтаў, а менавіта вашыя, бо самае каштоўнае, што ёсць, то гэта вашае аўтарства. І было пытанне да Вячаслава, ці маеш ты соцсеткі, як цябе знайсці? Так, дастаткова проста забіць у пашукавік google.com імя Вячеслав Кміт па-беларуску. І вы знойдзеце мае сацыяльныя сеткі, але прасцей мяне ўсё-такі знайсці ў Варшаве, каля цэнтральнага вакзала, ці, напрыклад, каля... З квітком на Мінск. З квітком на Мінск, калі... Альбо бар Аматарская, альбо іншыя месцы. Вось, таму давайце я вам заспяваю нешта, а вы, сябры, калі ласка, не саромцеся, удзельнічайце ў нашым конкурсе, і альбо проста пішыце, як вы маецеся, што вам падабаецца, што вам не падабаецца, і потым мы разам з Андрусём Кіндангам абмеркуем, што вам падабаецца, а што не падабаецца, і раскажам, што падабаецца, а што не падабаецца нам. У голове моей жутеют успомины, не уплываючи на колер волосов. Листы у скрыни стали все пустые, и нараджение не забаве святковать. Спокойный быцем, руки у кишенях, глядеть навокал, батька листопад. Учора я не здолел встать с постели, и попередники пильнуют нас далек. Апошняя размова уздоўж дарогі развяваюць
її. Со мной заодно мое косое воко, и в раздымок у пашпорте моим. Так, вось такая песня. Таксама адна з першых напісаных мной у Классная песня. добрая песня, мне подказывает спадар Андрусь Такенданг. Подпишитесь, ласка, на ягоны YouTube канал, слухайте ягоную группу, слухайте группу Андрея Лугина, слухайте ихнюю агульную группу, слухайте мяне. І самае галоўнае, слухайте сябе і свае галасы ў галаве, калі яны ў вас, канешне, ёсць. Так, і зайграю вам яшчэ песню. Дзе голова трышыць ад рэха, ты сустрэнеш чалавека з грашыма ў гаманцы. У зіходкіх сонца промнях твае зграбныя рамёны, як два памежныя капцы. Бутельки разбиваются об цегляные муры, и пьяницы, что пятницы, все стоять с руками до горы. Твои отвольные руки и проклятая хода померти не даются скрухи и срывают дах. Срывают дах. Увушу проминуло лето, ты забылася про гэта, нібыта незнарок. И твое адлюстраванне у паўночным океане затлумляе клёк, затлумляе клёк, затлумляе клёк. Бутылки разбиваются об цегляные муры, пьяницы, что пятницы, все стоять с руками до горы. Твои отвольные руки и проклятая хода померти не даются скрухи, взрывают дах, взрывают дах.
вось такі нумар таксама ёсць. Это хит! Это хіцяра, Это хіт. реально, это реально хіцяра, але напэўна вось наступная песня вось будзе прям, ну вот это зусім хіцяра. Яе я напісаў даўно, між іншым, па замове ад аднаго вядомага гурта, который між іншым вельмі падабаецца Андрусю Такіндангу. Не будзем называць імёнаў, каб не было рэклямы. Вось давайте праспяваю, а потым пагамонім з вами. Прачынайся хутчэй, нам трэба шмат чаго яшчэ паспець. Хай бура грымне ямчэй, а мы апранемся цяплей. Мы брыдзем у цішыні, нашы карані усё мацней, усё глыбей. Новый дзень састыў, кубку сонца узышло над пастарункам, і той адкінуў цень. Мы брыдзем у цішыні, нашы карані усё мацней, усё глыбей. Бывайме зброю траурным строю, нашых пакоях заўсёды усё пад кантролем, заўсёды усё пад кантролем. Мы брыдзем у цішыні, нашы карані усё мацней, усё глыбей. Мы брыдзем у цішыні, нашы карані усё мацней, усё глыбей. А цяпер давай. Дзякуй, дзякуй, сябры, за ўвагу, за запрашэнне, дзякую арганізатарам данага этэру, за наведванне нашага этэру, дзякую нашым шаноўным гледачам і слухачам у сетцы інтэрнэт. Вось, давай, можа, Андрусь, далучыся, і мы з тобой абмяркуем нейкую важную тэму. Добра, тады зараз я запрашаю Андрэя Лугіна таксама зараз рыхтавацца. Так. Андрэй, можаш трохі камеру зноў пасунуць пакуль? Вось, просто тут зноўку мы атрымалі, напэўна, верш, натхнёны табой, Вячаслаў. Так. Ад Тацяны верш. Мы чакалі LinkedIn ці нейку тэлеграме. Ты ж у Google нас паслаў, ці двожыц у Варшаве. Так, гэта я, это зрабіў. Так, да, я згодна. Улась напісаў, што святкуем масленіцу. Улась, ты ўжо залез на это, на слуп, і там ужо дастаў это абаранак, ці там, што там трэба было, бот дастаў зубамі, вы атрымаў конкурс, з'еў найвялікшы блін, даражэнькі. Пытаецца Улась, што прапусціў. Ну, можна пасля будзе адматаць і там паглядзець, там, канечне, былі інсайды, была інфармацыя, которая шакуе. Вось, але это можна будзе Улаць адматаць, пасля Улаць адматаць. Вызначыліся, хто зараз нумар 1 на белсцэне. Можам гэта абмеркаваць. Давай падумаем. А давай па якім крытэрыі мы будзем гэта вызначаць? Ну, па розных. вызначаць? Вось па гастролях там у Беларусі, напэўна, гэта Дразды цяпер гурт. Ну, слухай, не, ну такое давай нават не улічваць, это же все-таки палажняк. Што такое палажняк? Ну, тое, што даюць. Ну, в сэнсе, ну это же нейкая там вот эта вот вся эстрадная машина беларуская, адмінресурс. Не, Дразды гэта іншая гісторыя. Віталік, ён такі учэпісты хлопец, который так вельмі доўга ішоў да нейкай такой эстраднай папулярнасці.
Вось, то бок это аніяк не эстрадны ресурс. Не, ну слухай, не, ну это же каналы, вось это распаўсюджванне інфармацыі, это там, ну, там телек, дамы культуры. Не-не-не. Наўрад ці же, калі ты звычайны чалавек, тебе наогул пусцяць в дом культуры выступаць. Пусціць, ну, то бок я Не чаму пускалі. я чаму так зараз адвакатую гурт Дразды, таму што У іх на Азоў, як месца, дзе чыноўнікі жывуць. Ты не думаў? да, ну, любы гурт ён куды больш значны і высокі за ўсіх чыноўнікаў, за ўсе міністэрствы. Вось, таму то бок я думаю, што чыноўнікі мусяць раўняцца на артыстаў, на музыкаў, таму што музыкі размаўляюць з вечнасцю, яны размаўляюць з мастацтвам, а чыноўнікі вырашаюць дачэсныя будзённыя праблемы. Таму як чыноўнік можа дагнаць музыку ці параўнацца з ёй, гэта немагчыма. Это правда, так. Вось. Ну, я думаю, что номер 1 по гастролю все-таки Лёха лайтовый отрымливается, потому что я гляжу, их реально, типа, каждый день я бачу нечто. Ну, я, конечно, не так уже пильно сачу, но они постоянно ездят и постоянно играют. Ян Клапоцкі шмат іграе па Беларусі. Так, да, так само, да. Вось. Але калі казаць пра такую, што шмат людзей збірае, то бок ёсць хітовыя песні, то гэта менавіта, ну, мне здаецца, што зараз у Беларусі гэта Дразды. Вось, не глядзячы там ні на што, ну, на маю думку. Ну, добра, тут мы с тобой не погодзімся. Але, сябры, хто мае рацыю, я ці Андрусь, пішыце ў чат. Пасля так у свеце, хіба што гэта, ну, маўчаць дома. Вось. Пасля Нюрнберг з беларускіх. Макс Корж. Макс Корж? Вось. Мне здаецца, вось. Ну, гэта хто што зараз стварае такую моцную хвалю. Ясна, што... Я не ведаю, а мне здаецца, што Саюз. В гэтым сэнсе. Потому что вось у іх такія гастроли ў Европе, в пристойных месцах, то есть у іх там полные зали, там все такое, во всяких там джаз-клубах, их взяли, и они на BBC играли, типа, пару дзён тому. Тому я ставлю на іх, что у Европе іх любяць, і мне гэта падабаецца. І плюс по-нашаму спяваюць цяпер уже. Вось, ну, але я так разумею, што ўладзь пытаецца, хто зараз нумар 1, ну, то бок... Ну, ўладзь, відавочна. Розныя крытэрыі. Калі казаць вось такую папулярнасць, ну, у шырокім сэнсе такая канвенцыйная, у шырокім сэнсе гэтага слова, то бок колькасць заляў, вось гэта інтэнсіўнасць гастроляў, ну, хіба што вось гэта адзін крытэр. Іншы крытэр гэта нейкія мастацкія перавагі нашыя асабістыя, то яны, канешне, будуць разыходзяцца. І маральныя таксама, маральныя нейкія перавагі. То бок ёсць нейкія музычныя плыні, якія нам адпавядаюць, і для нас яны нумар 1. Умоўна кажучы, мне там больш цікава сачыць за, не ведаю, за групай ночы, чым за групай «Молчат дома», калі так параўноўваць. Але я разумею, што аб'ектыўна гурт «Молчат дома» гэта зорка сусветнага ўзроўню, а гурт ночы гэта будучая зорка, умоўна кажучы, которая набірае маштаб. Вось. Але мне па сэрцу больш гурт ночы. Тое сама могуць быць параўнанні з гурта «Саюз» і гурта «Нюрнберг» альбо якія-колік параўнанні. Ну так, зато і любім. Галоўнае гэта ўзгадаць максімальную колькасць нашых калегаў, каб все было справядліва. І ўсе атрымалі належнае, менавіта ўзгадку ў нашым з табой дыялогу. Я думаю, што гэта варта, важна ўзгадваць музыкаў, калегаў, і мне прыемна, калі там мяне ўзгадваюць. Я з задавальненнем дзялюся той музыкай, якая мяне закранула, і захвочваю ўсіх слухаць, не ведаю. Вось, дарэчы, калі ўзяць Лейбонік Сергея Башлыкевіча, таксама, ну, ён скапіў пэўны нерв, і альбом «Імігрант», пасля песні, якую напісаў па Мікіце, ну, все гэта, ну, трапляе ў вялікую колькасць людзей, і ён стварае свой, так, не ведаю, спецыфічны стыль і сваю такую катку, сваю супольнасць, сваю зграю, якая разумее вось гэтыя спасылкі, гэтыя жарты, которые вось ад «Што дзе калі», ад КВЗ, вось такі хуткі тэмп і хуткі розум. Вось. Ага, тут мне Наві-бэнд напісалі. Яны табе самі напісалі? Не, тут яго, просто я, гэта, напэўна, да папярэдняга пытання, якія гурты там вам даспадобы, не мейнстрімныя. Ну, карацей, Наві-бэнд гэта так. Зусім не мейнстрімны было гурт. пытанне, Ага. не толькі пра музыку. А што, тут нам Андрэй нагадвае, што было яшчэ якое было пытанне? Пра дранікі, пра Ліцкае. Не, Ліцкая і Ліваря, гэта хіба што, напэўна,
намёк на песню Сацяграха, не? Калі казаць лідская ліварыя. Ой, ну давайте яшчэ лідская ці ліварыя. Гэта, напэўна, намекаюць нам на песню Сацяграха. Navy Band, так, гэта флагманскі такі калектыў, яны амбасадары пазітыву, мілаты. Я не ведаю, Вось. я не сачыў за гэтым гуртом апошніх гадоў 5, таму не магу нічога сказаць. Ага, вот яшчэ Snob Snow, больш класна. моднае такое. Ну, карацей, сапраўды, тут вызначаць, як у спорце, хто нумар адзін. Ну, я кажу, што ёсць нейкія аб'ектыўныя крытэрыі, которые відавочныя. Там мы бачым, што там польскія артысты не могуць сабраць стадыён нарадовы. Макс Корж можа сабраць у Польшчы стадыён нарадовы. І прыемна ад гэтага. Мне кажучы, гурт Дразды ў рэшце рэшт выбіўся з хітом, і вот ён ездзіць па ўсёй Беларусі несупынна, яго там забараняюць там дзесьці, там нехта яго там ушчамляе за тое, што ён там не задужа рускамоўны, а па-беларуску спявае. А яны ўсё адно так неяк паміж гэтымі дажджынкамі лавіруюць. Дажынкамі і дажджынкамі, так. Все правильно. Вот, Андрусь, а якая табе музыка агулам падабаецца? Ну, калі мы выйдзем з нашых... Шыльнымі радамі? Так, да, мы выйдзем шыльнымі радамі з нашага кантэксту. Вось, якія ў тебя яскравыя слухацкія перажыванні за 25-й год былі? Што ты, может, адкрыў для сябе? Ці пераадкрыў? Ці што-нибудь такое? Ну, каб не замыкацца, ведаеш? Мы знаем все эти імёны, знаем все наши группы. Тут собрались люди, которые этим цікавятся. А вось, давай что-нибудь. Ёсць гурт мінскі, называецца «Парус», і ў іх выйшаў альбом. Ну, гэта такі эмбіент, вось, і там, ну, я не асабліва народныя спевы люблю, але там, ну, электронная музыка, і там ёсць, і там Ганна спявае, такая выканаўца, спявае народныя песню, і такая своеасаблівая манера народная, яна высока спявае вось на такіх, на галоўным рэгістры, і гэта так, ну, гэта ў яе так кранальна атрымліваецца, вось, і мне некалькі песняў праекту «Парус» дуже спадабаліся. Я ўдзячны ім за гэты альбом. Вось. Хаця я не асаблівы аматар электроннай музыкі, не асаблівы аматар народнай музыкі, але вось мне гэта закранула. Вось. Ну, зараз актыўна Аквалерія грае таксама электронную музыку, не толькі з праектам «Крыві», вось, але з Тэтрайдам яны робяць канцэрты, ездзяць. Вось. Гэта для аматараў, калі вы цікавіцеся спалучэннем электроннай і народнай, мне падабаецца песня «Канапелька» і «Высацівы». Ну, яна ўжо не новая песня, але вось я яе сёння выпадкова паслухаў і зразумеў, што мне падабаецца вось песня «Канапелька», таму што там зноўку электроніка, народная песня, але там ёсць такія матывы трошечки такі григоріанскі, там дзе «Канапель, чаму не нялёна та-та». І вось гэта вось там вот менавіта вось не аднекуль узялося гэты григоріанскі спеў у народнай песні, ну, намёк на яго. Гэта я яго ў сваёй галаве злавіў, і мне яно так вельмі імпануе. Круто. А табе што? Я пераацаніў каштоўнасці музычныя у тым ліку за 25-й год. Я шмат чаго для сябе адкрыў, прям процьму рознага ўсяго, але, напэўна, самае, ну, з такіх яскравых, но это не 25-й год, а апошнія 2 месяцы, што я дома сижу, музыку слухаю, больше я нічым не займаюсь цяпер. Вот я сюды ехал, я слухал альбом гурта The Books, кнігі, калі перакласці, The Lemon of Pink называется. Ты знаешь такой? Гэта калажная электроніка. Я боюсь памыліцца, можа і ангельская, можа французская, ну, карацей, нейкая там. І это старая з нулевых яшчэ група, вельмі фірмовая. Нарезаны розныя сэмплы, і яны в один контекст вписываются, абсолютно размаітыя сэмплы, але праз тое, што они вельмі трапна вписываются, то яны як бы такая музыка, которая, ну, як сапраўды такой вот синусоида, да, то она в сенсе, она постоянно вверх-вниз, там одна нота играется там умовно на флейте, да, а потом штучно обрезается пассаж и вставляется другая нота, которая уже там заиграна на синтезаторе, але мелодия одна и та же. Вось, и это параллельно там с несколькими слоями гитар, там с разными там эффектами, карацей. The Books, вот вельмі раю послухаць, в асаблівасці даже, ну, дзень, калі такія шэры, дождь, а там такая музыка такая прыгожая, все-таки лиричная. Это вот добрые сябры, кто любит The Books, напишите в чат. Классная группа. The Lemon of Pink 2006 года, здаецца, альбом. Слухай.
Ну, я думаю, што нам трэба зараз што? Вынікі яшчэ рана падводзіць? Я дома. У нас яшчэ, як бы, сябры, як у вас сілы? У цябе ёсць сілы яшчэ? Ну, у меня есть трошки силов, тому... Ты глядзіш на час, таму што ты ў 12 гадзіну ператворышся ў гарбуз? Я перетворюсь в отсутность электрички на Варшаву. Андрей, у цябе ёсць сілы? Добра, тады сябры. Ну и вядома, Андрей Лугин, конечно, как мое переживание серьезное 2025 года. И Андрусь Тагендан, Андрусь Капелла. Где ты послухаў Андрея Лугина, мне цікаво. Мне здаецца, что мы играли во Вроцлаве в 24-м году. Не было такого? На улице, там, в парку нейкім не было такого? Там еще Федя Жывалеўскі был, и Помидоров. Пачаўся міжсабойчык. Так. Хлопцы ўзгадваюць, дзе яны перасякаліся, Так, Вячеслав и да. Вось Андрей. тады, а с тобой, ты, дарэчы, это был не паэтычны верш, это наш был сольник в Кракове в 23-м годзе, ты туды пришел, и мы потом пошли пиццу есть и пиво пить. Смачно было. Хороший Так. верш. Короче, я в бизнесе давно, калі кто думал, что я там школьник, умоўна. Ведаеце, что так, школьник, але в бизнесе давно. Маладых нагцей. Што, сябры, мы працягваем сет Андрэя, вось, працягваем наш музычны вечар. Ну і пасля яшчэ мы пайграем, Вячеслав пайграе. Так. І яшчэ купляйце кнігі выдавецтва «Лысый чэрап», калі ласка. Калі уведзець такое выдавецтва, то цікаўцеся, шукайце «Лысый чэрап». Я нагадаю, што таксама можна нас парадаваць донатамі, можна блікам кідаць вось на гэты нумар, альбо там прымацаваная да трансляцыі Buy-Coffee. Шмат магчымасцяў, калі у вас ёсць на гэта жаданне і ресурс, то будзем задаволеныя. Андрей, ты готовы? Так. Я не чую вас. Ты готовы, Андрей Лухин? Чарговая налепка закрывае апошні кавалак цела, і цяпер не ўбачыць нічога, не разгледзець, што тут пад знешнім слоем. Не шукай логікі там, дзе ўсё расказана, там, дзе ніхто ні з кім не звязаны, дзе састаўлены ўсе спіскі, незалежна ад знешняга ціску жыве непадзельная часціца на паверхні мала, асноўная частка ўнутры, ні добра, ні зла няма там, толькі рытм. Не шукай логікі там, дзе ўсё расказана, там, дзе ніхто ні з кім не звязаны, дзе састаўлены ўсе спіскі, незалежна ад знешняга ціску жыве непадзельная часціца на паверхні мала, асноўная частка ўнутры, ні добра, ні зла няма там, толькі рытм на паверхні мала, асноўная частка ўнутры, ні добра, ні зла няма там, толькі рытм. Сыграю такую песню, якую апошні час малавата играю на канцэртах, але вось для сённяшняга стрыма, мне здаецца, яна была б актуальная.
упаду і моя голова дакранецца зямлі, то одну хвіліну буду чакаць, і гэта хвіліна мяне глядзіць. Хоча мяне спыніць, можа не дарэмна, ты мне патрэбна, каб сфокусироваться на тым, што засталося ў чаканні сустрэчы з тым самым госцем. Внутры туман, гэта не падман. Мне не здалося, я знайду цябе у глыбіні думак, знайду цябе. Не хвалюйся, што навокал шумна, знайду цябе. Гэта маё жаданне, ветер аддае мне твоё дыханне. Мой дом навучыў мяне і працягвае вучыць, што трэба змяніць, што аддаліць і больш за тое, да чаго трэба працягнуць. Малюй руку, якая цягнецца за табой, набліжаецца ў твой бок. Я не ўбачыў знак стоп, таму зараз не глядзі на мой азноб. Цела ў старую прывычку хаваецца, а я больш не сумняваюся. Я знайду цябе у глыбіні думак, знайду цябе. Не хвалюйся, што навокал шумна, знайду цябе. Гэта маё жаданне. Зараз побач, зараз побач. Добре, я розумію, що пісня була задовга, Андрусь, вирішу скончити процес. Що? Ну, добре. Не бувають такі моменти, може, ці то відстоми, а ці так по житті. Уже смех тяжко стримать. Да, это была песня. Какая это была песня? Знайду тебе. Песня «Знайду тебе». Ну і што ж, напевно, яшчэ одну песню. Хай гэта будзе такое, ну, конкретное ад мяне віншаванне з днём роднай мовы, учарашнім, сённяшнім, з тыднем. Што нас чакае і чаго чакаюць ад нас гэты адказ. Пробач, Андрюс, ходzi, давай штосьці іншае сыграем, я ўжо, ведаеш. Окей. Так. Сёння быў троху задоўгі і зацяжкі дзень. Сябры, справа ў тым, што Андрей тут... Вячеслав, можешь... Оператор, ты нам это, не спи в шапку, что такое-то? Верните Декинданга в экран, на великую сцену. Справа ў тым, што Андрей тут з Прагі прыехаўшы, а яшчэ сёння ён граў на... У Варшаве, карацей... На дыктоўцы, а я ўчора дыктоўку пісаў. Музычнае жыццё сабачае. Але нам гэта падабаецца. Спадзяюся, што і вам падабаецца, што тут адбываецца. Так, я прям раз, два. Там пішуць, што пад нашы, Андрей, пад твае лірычныя песні там мяса марынуюць і добра ідзе. Сябры, карыстайцеся музыкай, марынуйце мяса, кахайцеся пад музыку, адпачывайце, драміце. Хай гэты стрім будзе ўпрыгожваннем для вашага вечару. Зараз мы тады працягнем з альбомам «Мір і супакой». Вось.
Што там вершы яшчэ якіясьці былі? У нас пакуль што вымалёўваюцца два удзельнікі, два фаварыты, і мы ўжо так прадумваем, ну пакуль што два, вось, і гэта круто. Мы думаем, што можа быць будзе яшчэ нейкі дадатковы прыз, таму што два моцныя вельмі канкуренты. Вячеслав, паслухайце, ёсць там домра. Цудоўна, добра, все добра. Сябры, мы працягнем альбом «Мир и супакой», песня «Дарога», якая напісалася пад уплывам аб'яву Мінск-трансу ў аўтобусе 112. Што, не «Дарога»? А «Нядзелька». Песня «Нядзелька» перад «Дарогай» ідзе. Не, вот «Дарога», все правильно. «Дарога» пасля нас. Все, «Дарога», так. Мінскі філіал аўтобуснага парку прапануе правесці на базе сваёй банкет юбілей, стол памінальны, котлеты, пюрэ і яшчэ розныя ёсць варыянты. Триває дорога, тримає тривога, тримає тривога, триває дорога. Жартовали, ехали, жили, цягнікамі межы праціналі. Мы былі нібыта каралі, мы былі нібыта жабракамі, каштавалі таннае віно і шукалі шчасця ў кханні, верылі адно ў аднаго, ды адное ушчувалі. Жартавалі, ехалі, жылі, цягнікамі межы праціналі. Мы былі нібыта каралі, на кані ў шатах у выгнанні, каштавалі таннае віно, грэліся ў цэрквах і кавярнях. Божа, дай вярнуцца на Ростов з новых пунктаў нашага выгнання. Трывае триває дорога, тримає тривога, триває тривога, тримає дорога. Неделька? А які там нас тональність, не пам'ятаєш? До мінор. А, окей. Песня «Неделька»
як і всякая песня з альбому «Мір і супакой», гэта прысвячэнне канкрэтным людзям, і калі я спяваю гэтыя песні, згадваю сваіх прыяцеляў, сяброў. Сястрыца моя нядзелька, якія навіны падзей. Скажы, панядзелак, што татулі-матулі чутно. Доўгачаканы аўторак, калі з пляшкі вылеціць корак, келіх святочны вып'ем да дна. Скажы мне, калі серада. Адмыецца ў чысты чацвер ад цвілых муроў смуроду. Прыйдзе да хат твой касінер з пятніцы на суботу. А што будзе потым за тою суботай? Плот зруйнаваны, аплецены дротам, разгублены дурань у берцавых ботах. Будуць за той субота. А што будзе па-за тою суботай? Для новай песні будзе нагода. Каханне да стогну, праца да поту, размова з Богам пра крыўду і згоду. Будзе за той субота. Зранку не так холодна, калі адціснуцца ад падлогі і перажагнацца ў кране памыцца. Нельга забыцца ніводнай драбніцы, каб потым водгук пакінуць праўдзівы пра жарты скрозь зубы. Водар сарціру малога неабдыманага сына. Варта запомніць цалкам карціну. Нельга забыцца ніводнай драбніцы, нельга забыцца ніводнай драбніцы, нельга забыцца ніводнай драбніцы, нельга забыцца, надыдзе пара, будзе пара з гронкаў гневу давіць вінаград. Ну а пакуль трывае парад д'яблаў хімераў, трымайся, камрад. Ну а пакуль за вакном не відно, ну а пакуль застаецца адно, нагое штурхнуцца аб цвілае дно. Глыбока пульсуе гневу віно. Нельга забыцца ніводнай драбніцы, нельга забыцца ніводнай драбніцы, нельга забыцца ніводнай драбніцы, нельга забыцца, нельга забыцца. Нельга забыцца ніводнай драбніцы, нельга забыцца ніводнай драбніцы, нельга забыцца, нельга забыцца, нельга забыцца ніводнай драбніцы. Дзякуй, Вячаслав! Мне тут партія на Домрі вельмі спадабалась. Дзякуй. Так. Партія, гэта інструмент называецца домра, альтовая домра. Вячаслав, вось тут вам не чуваць, а мне чуваць вельмі добра. Вячаслав сказаў, што партыя на домры проста Карлос Сантана лепш не зайграў. Вось. Гэты інструмент мне падарылі на канцэрце. Ну што, сябры, у нас яшчэ ёсць троху часу. Мы дайграем дзве песні з праграмы «Мір і супакой». Пасля, можа быць, музыкі захочуць нешта выканаць на развітанне, паразмаўляць з вамі. У вас ёсць унікальная магчымасць задаць нейкае пытанне. Вось. І пакуль што у нас ёсць два стабільныя пераможцы нашага паэтычнага конкурсу. Я нагадаю, што да нас хто далучыўся, то мы адзначаем заканчэнне Дня роднай мовы. Урэшце рэшт гэта адбылося. Сёння ўжо 22 лютага. З намі Вячаслав Кміт. Яго лёгка знайсці, як ён сказаў, у сацыяльных сетках.
Андрэй Лугін, яго цяжка знайсці. У яго праект «Знак Стоп». Ён складана пішацца, ён мне сейчас не тлумачыць, я не ведаю, я вам патлумачыў. Праз X. Праз X. Карацей, SpaceX. Але, прынамсі, ну, мы ўсе з нейкімі сваімі новымі праектамі, якія ёсць на Spotify. Мне, на самой справе, я не ведаю, як там дакладна знайсці самога сябе на Spotify. Не гурт Рэха, а менавіта цяперашнія актуальныя праекты, там, Андрусь Капэла, Андрусь Так, Сяк, Але, прынамсі, яны дзесьці ёсць, і я думаю, што буду неяк дзяліцца спасылкамі, каб троху ўжо ажыўляць гэту вашу прысутнасць у Spotify. Таму што ў Інстаграме, дзякуй, рэакцыяў шмат і прагляды ёсць, мне гэта падабаецца, але хочацца эту актыўнасць таксама вывесці ў іншыя. Можа быць, у Інстаграме шмат актыўнасці, таму што там фоткі мае. Я не ведаю, конечно. І гук можна выключыць. Сябры, мы працягваем альбом «Мир и супокой». И пакрысе наближаемся до завершения, тому пишите ваши пытанні. Целуем усіх, абдымаем. Раз, два, три и... Конь апокаліпсу б'е падковамі, мы са знаёмымі выпадковымі ратуемся у карчме за размовамі, звонку смерць транспартуюць вагонамі, мізерікордія з монамі. Згубіліся мы у цянётах маны, нашы дамы нібы туманы, ды марна спрабуем мы схавацца ў мроях размовах віне. Ветер разгоніць туман па крысе, горы і радасць у торбе нясе заўтрашні дзень. Ветер разгоніць туман па крысе. Где мы идем, кто куды нас вядзе? Ветер разгоніць туман па крысе. Выносіць прысуды заўтрашні дзень. Ветер разгоніць туман па крысе. Ветер разгоніць туман па крысе. Конь апокаліпсу б'е падковамі, мы са знаёмымі выпадковымі ратуемся у карчме за размовамі, звонку смерць транспартуюць вагонамі, мізерікордія з монамі. Згубіліся мы у цянётах маны, нашы дамы нібы туманы, ды марна спрабуем мы. Слінай падавіўся, можа здарыцца такое. Схавацца ў мроях размовах віне, ветер разгоніць туман па крысе, гора і радасць у торбе нясе заўтрашні дзень. Ветер разгоніць туман па крысе. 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 І песня «Магутны творца». Ага, нам тут нешта прыляцела, нейкае пытанне. Знікла, не тое націснуў. Ага. Першага, нам дублююць пытанне з Інстаграма, мы не паспелі глянуць Інстаграм. 1 траўня ва Ўроцлаве на рынкавай плошчы будзе спроба перабіць рэкорд Гіннеса па колькасці людзей, якія адначасова граюць на гітары. Можа, вы плануеце прыехаць? Ведаеце, калі я туды прыеду, то уяўляеце, яны ўжо так сабралі велічэзную колькасць людзей, которые пераб'юць рэкорд Гіннеса па колькасці ўдзельнікаў з гітарамі. Яны такі ўжо сыгралі, а я там з домрай такі там плям-плям-плям. І ім скасуюць гэты рэкорд, таму што такі, там дамрыста быў, дамрыст там граў на домры. І ўсе гэтыя гітарысты, увесь гэты Вроцлаў будзе ганяцца са мной і біць мяне гітарамі за тое, што ім гэты рэкорд сапсуў домры. Таму лепш я не паеду, каб не сапсаваць людзям свята сваёй домрай на свята іхнай гітарнай рэкорднай музыкі. Напэўна, Вячаслаў Кміт, я думаю, паедзеш, ён іграе на гітары. Я думаю, яму будзе вельмі прыемна
хором дружным заиграть вот это, что я там буду играть. Дроздыху, что ли? Тимош, Андрей, ты поедешь? Ні. Андрей тут потиху. Андрей трымаецца вашими молитвами тут. Ні, я не поеду во Вроцлав на гэта выдарэнне. Хапае іншых хорошых. Пан не хоче поехать до Вроцлава на то выдажение, не? Ні. А ви хто? Молодий чоловік? Это выдарение. А, ви святкуєте сьогодні свято родної мови. Ну, Для я вас, це- для вас поле... Святкуємо там ойцистого язика, ну? Ні, Которым годами. я чув про гэта. До речі, ну, сярод польскага насельніцтва, сярод маіх новазнаёмых, гэта мерапрыемства, ну, з'яўляецца такім дастаткова, ну, захапляльным. Яны абмяркоўваюць гэта, многія нават едуць, альбо плануюць ехаць, альбо хочуць, можа, але не могуць. Ну, як бы, гэта абмяркоўваецца вельмі актуальна. Ну, і гэта класна, калі вось, ведаеце, калі тут ёсць актыўнае жыццё, і не заўсёды мы, беларускія музыкі, маем перасячэнне з нейкімі польскімі актыўнасцямі, таму што, не ведаю, на шчасце, на жаль, тут тут вялікая колькасць зараз, чакайце, вялікая колькасць беларусаў, і таму нам хапае нейкіх беларускіх гастроляў. Канечне, нас чакаюць канцэрты ў Менску, у Барысаве, у Бабруйску, Барановичах, Гомелі, Магілёве, але як бы хацелася б таксама мець нейкія зносіны і з мясцовымі музыкамі. Як табе, Андрэй, такая ідэя? Ну, гэта заўсёды узбагачае, я думаю. Насамрэч, яны натуральныя ўжо нават, мне здаецца, становяцца, ну, вось, музыкі, мне здаецца, аб'ядноўваюць, як хаця бы сесіёны, запрашаючы польскіх музыкаў. Ну, дарэчы, вось у нас не так даўно быў канцэрт, там, дзе хіба што, ну, большая частка была польскіх гледачоў, што дзіўна па цяперашніх часах. Я не ведаю, ці глядзяць там твае знаёмыя польскія з гэтай стрым. Ну, каментароў не было, можа. Можа, трэба варта прывітаць таксама, як бы, у знак гасціннасці в языку польскім каго-небудзь. Не ведаю, трэба это рабіць? Я думаю, што, відиш, гэта можна было б зрабіць. Вітamy wszystkich bardzo gorąco. Bardzo nam miło tak też zagrać Але справа ў тым, што dzisiaj я wieczorem. вас калі там запытаю, ці трэба там штосьці перакладаць, там ці казаць, яны кажуць, мы з задавальненнем паслухаем саму мову, нават калі не ўсё зразумеем. Окей. Ну, гэта... Ну і слава Богу. Магутныя творцы, так? Окей. Ты распавядаў про Торн. Про канцэрт, так. А які там акорды? Нормальные акорды. Сябры, завершаем альбом «Мир и супокой». Ён ёсць на Ютубе, на гэтым канале. Ён ёсць у Інстаграме, не ў Інстаграме, а на Spotify. Вось. N, D, 3 и... Шановний творця сусвета, і, як вядома, сэрцаў малых, ці ты перапынеш всё гэта, што выбівае дых, тых, хто ўжо у жорнах, і тых, хто іх жарэ, тых, каму нібы ўсё роўна, і тых, каму быццам не. Ці ты наведаеш ойча у гэты скалечаны час? Зламаныя косткі тройчы зрасліся няправільна ў нас. Владар сусветаў, ці ты перапынеш, спыніш всё гэта?
І трэба трываць і трымацца, трэба быць як трава. Мужчына вольная каса, жанчына узважце 2. Так выжылі, бо умелі хінуцца і гэтак і так. У мяне мазалі на каленях, на языку грузак. Але ці гэтакі мой час, ты планаваў наш край? Косткам зламаным тройчы зноў крыва зрасціся не дай. Ладак сусветаў, ці ты перапыніш, спыніш всё гэта? Сябры, дзякуй, што вы з намі сёння. Гэта вялікая каштоўнасць, калі ты не можаш, скажем, даехаць да родных мясцінаў, сустрэцца з вамі хаця б праз блакітны экран вашага дэвайсу, пажадаць вам добрага вечару. Вячеслав, хочаш яшчэ Я пайграць? думаю, что я бы одну на апошнюю, так сказать, свой... Цудоўна. Запросім Вячеслава заіграць. У вас яшчэ ёсць магчымасць нешта напісаць, то бок будзем пакрысе развітвацца, абдымацца, цалавацца і зычыць вам усяго найлепшага. Вячеслав, можа быць, Андрэй захоча, можа быць, мы там нешта сыграем яшчэ. Так, сябры, не смог вас пакінуць без апошняга слова майго. На сённяшні дзень дзякуй, што глядзелі наш этэр, марынавалі мяса в Мидас-кебабе, свабоду Мидас-кебабу. Вось. Да, давайте я вам сыграю апошнюю на сегодня песню, и мы поедем в Варшаву спать. Мы еще будем подводить вынікі конкурса. Ну и, конечно, перед гэтым разыграем саколку, тому калі вы не поспели написать верш, эссе, матерную частушку, хайку и все такое, гэта ваш шанец зрабіць гэта, запосціце ў каментарах і атрымаць фірмовую саколку ад Андруся Текінданга. Золкая раніца, пасмы туману, сэрца вагаецца, гэта нармальна, дарожныя знакі, голыя дрэвы даліся ў знакі, кволыя нервы. Існая чэзня амаль без упынку, хораша ўвесну і кепска ўзімку. Я абнымаю пустыя паліцыя, неахайныя, але мяне не пазбыцца. А учора я лётаў над падлогай, у мяне ніколі не будзе за многа. Я пыл, і Бог усё стварыў на мой капыл. Я пыл, я буду, я ёсць, я быў. Я пыл, і Бог усё стварыў на мой капыл. Я пыл, я буду, я ёсць, я быў. Я пыл, я буду, я ёсць, я быў. Я пыл, я буду, я ёсць, я быў. Я пыл, я быў, я быў, я быў. Я был, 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 я был.
Вось такі нумар. Апошні на сёння. Прыходзьце на канцэрты 28 лютага ў Варшаве можна будзе паслухаць, але з электроннай праграмай мяне. Яшчэ прыходзьце ў Познані 14 сакавіка Dragon Social Club, Кміт Ансамбль, Сіндром самазванца, Час лайна і іншыя нашы сябры. Прыходзьце на сейшн і прыходзьце на ўсе сейшны Вячеслава Кміта, Андруся Капелы, Знака Стоп, група Вішнёвы торт. Купляйце кнігі выдавецтва «Лысый череп», купляйце кнігі выдавецтва мяне няма, купляйце альбомы вашых любимых музыкаў, слухайце іх на стрімінгах і, самае галоўнае, падтрымлівайце сябе ў гэты цяжкі час, міжсезонне, холадна, і падтрымлівайце вашых улюбёных музыкаў, каго б вы там не слухалі. Дзякуй, сябры. Шановные дороженькі, шановные дороженькі, Вячеслав, можешь там покрутить, а то мне в руку, вот так, вот так, вот, все, цудоўна. У нас два пераможцы ёсць, і мы так з Андрэем раіліся, што Тацяна, звяжыцеся тады, вось пакіньце, калі скончыцца трансляцыя, можна будзе пакінуць пад ёй каментар, вось, і мы там спішемся ў каментарах, калі скончыцца трансляцыя, і неякім чынам з вами перасячэмся, падумаем, як можна вам перадаць вось гэтую майку за вашыя цудоўныя вершы. Альбо можна напісаць у прыват у інстаграме. У прыват у інстаграме пішыце, так, у маім інстаграме, калі у вас ён ёсць. Таксама у нас ёсць і другі прыз, таму што у нас было такое моцнае змаганне, мы не змаглі вырашыць, каму дакладна вас уручыць майку, таму у нас майка ідзе Тацяне, а Андрэй падрыхтаваў, ты раскажы тады, калі ласка. Да, у меня возникла ідэя, таксама у меня ёсць шоперы, такія торбачкі, якія выраблены з ільну. З любоўю! Але з Беларусі прывезенага ільну. І на іх малюнак такі у выглядзе птушак, як бы даюць контур Беларусі. Вось гэта з'яўляецца вокладкай адной з моих песен «Застацца». І да, гэта шопер торбачка. Таксама будзе адзін з прызоў. Таму гэты вось прыз, ён ідзе спадару, зараз я знайду каму. Значыць, спадар ці спадарыня, з ніку мне цяжка зразумець. Фергі Тайм, вось, шаноўная Фергі Тайм, то таксама, калі скончыцца трансляцыя, ось не ў гэтым часе, бо чат знікнець пасля трансляцыі, а калі скончыцца трансляцыя, можна будзе ў каментарах напісаць, што вот я Фергі Тайм, і нам трэба з вами неяк перасекчыся, падумаць, як Андрэй перадаць вам вось гэтыя зробленыя з любоўю торбы ільняныя. Прасілі ў каментарах зайграць нешта пазітыўна вясёлае, напрыканцы там нешта з часоў рэха. Давайте так, мы выканаем прэм'еру песні, як мы абяцалі ў соцсетках, што нешта новае цалкам зайграем, што яшчэ нідзе не гучала. Вось. А пасля што-небудзь такое на развітанне з рэха там сыграем больш-менш вясёлае, радаснае, жыццесцвярджальнае. А вы ў гэты час ужо можаце там рыхтавацца да сну. Пахне вогнішчам адзежа, ў небе месяц залаты. Мне б знайсці старую сцежку, каб патрапіць зноў туды. Прыгадаць спрабую нешта, толькі думкі нібы дым. Смажыў сала з чорным хлебам, у жыцці мінулым тым. Прагарэў пруток, упала луста сала ў вагонь. Хлеба чорнага кавалак жарам казытаў далонь. Мне пачуць той смак яшчэ раз, перайсці праз туманы. Хай расой пакропіць верас, мае босыя сляды. Цяжка сцяжына рана перад вачыма была і няма. Цяжка сцяжына рана
была і няма. Стежка стяжина, найнарана, перад вачыма была і няма. Гэта песня, якая рыхтуецца да новага альбому. Вось, першыню вы яе пачулі, першыню мы для вас яе зайгралі. І, як вы прасілі, напрыканцы нешта вясёлае з рэха. Андрей, можа быць, што модны клуб? Не ведаю, што нам сыграць такога? Ну, поехали. Ну, Давай, модный клуб. День мовы святской. Окей, дзень роднай мовы. Ладно. Там ля мінор, да? Напэўна, ж так. Нічого не змянілася. Сябры, мы разумеем, што гэта выбіваецца з нашай канцэпцыі, але вы напісалі, і мы ідзем, так бы мовіць, прагінаемся пад вашай каментары, ідзем за публікай. Прогнулись под систему. Пад сістэму, так. І гэта наш свядомы выбар прагінацца пад вас. І плюваць на канцэпцыі. Пайшоў на ноч у модны клуб. Хацеў я зняць, каб там спаткаць дзяўчок красу. Намазаў гелем валасы. Адмовіць мне не зможаш ты. Ты. О-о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 . Модный клуб, раз, два, три. О-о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 . Модный клуб, раз, два, три. О-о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 . Модный клуб, раз, два, три. О-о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 . Модный клуб. Побачив стилу силуэт. Подскочил и сказал привет. Привет, малыха, как дела? На-на-на-на-на-на. Давай с тобой туда-сюда. Сказал так и здранчевел раз. По-белоруску был отказ. Мову белорусскую вучи, чи-чи-чи. До клубу ідучи. Мову белорусскую вучи, чи-чи-чи. До клубу ідучи. Мову чи-чи-чи. До клубу ідучи. Мову белорусскую вучи, чи-чи-чи. До клубу ідучи. Дискотека! О-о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 . Модный клуб, раз, два, три. О-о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 . Модный клуб, раз, два, три. О-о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 . Модный клуб, раз, два, три. О-о-о-о-о-о-о-о-о. Модный клуб. Сябры, песня Часоў рэха, якая вяртае, не ведаю, у старадаўнія часы бясконцых гастроляў па Беларусі. Маім шаноўным любым музыкам прывітання ў Менску. Ну і спадзяюся да сустрэчы ў сталіцы на канцэртах. Там будуць розныя праекты, таму што, бачыце, мы іх ужо напладзілі тут на нашых гастролях. Будуць і старыя добрыя, і новыя сучасныя.
Магчыма, песні рэха, у нас зараз вядуцца перамовы, магчыма, не прыгучаць на фэсце летнім. Вось, не ведаю, калі мы там іх падрыхтуем, узгадаем нешта, паглядзім. Але галоўная наша мэта гэта сустрэцца ўсім на менскім канцэрце. Абнімаем вас. Хто выйграў, мы называлі вашы імёны, Тацяна і... Вот сам не паглядзіш, ніхто не паглядзіць. Тацяна і... Тацяна, напишите, Тацяна, до нас у каментарях пасля альбо ў інстаграме, калі вось і у вас такая ёсць магчымасць. Вось, Тацяна атрымлівае майку памерам L. Ну, гэта, магчыма, там для каго-небудзь майка мужчынская, але у ёй таксама і у мужчынскіх майках прыгожа і дзяўчатам хадзіць на самой справе. І шаноўны спадар ці спадарыня Фергі Тайм атрымлівае торбачку ручной працы ад Андрэя. Вось. Скантактуйцеся з намі, звязвайцеся, як вы можаце. Ну і пішыце ў каментарах, мы вас пасля знойдзем. Абнімаем, цалуем, ідзем выключаць камеру. Все, вы выключайце першыя. Давайте, выключайте першие. А мы после будем вас вешать в трубочку.